Усіх вітаем, шановнае спадарства, гэта падкаст дошкі маткі. Прывітанне, даражэнькія, мы ізноў з вами, вы ізноў з намі. Ура! Ура! А гэта, між іншым, такая вясёлая і на стэроідах спадарыня Ірына Новік. Так, а са мной непаўторная спадарыня Дар'я Гардзейчык. А сёння мы сабраліся паразмаўляць пра нашы універсітэты і пра рэктараў і рэктарак нашых універсітэтаў. Спадарыня Ірына, вы памятаеце, як выглядаў рэктар ці рэктарка вашага універсітэту, які вы там скончвалі калі там 30 год таму? Нашмат больш? Не памятаю абсалютна. Абсалютна, ну ён быў, ён мусіў быць. Ну, я помню у твар дэкана і прозвішча помню тых такіх якіх выкладчыкаў, выкладчыц памятаю. Можа, палову сваіх аднакурснікаў згадаю, але рэктар, но не памятаю. А я вось вельмі добра памятаю рэктарку першага універсітэта, дзе я вучылася, а другога універсітэта я нават не ўпэўнена, што я ведаю рэктар. Што там быў рэктар? Ну, вы ведаеце, Віленскі універсітэт, там што там рэктар, там і так. Вось дэкана я ведаю, таму што ён у мяне экзамен прымаў, а гэтых усіх навошта іх ведаць. Значыцца, у 2019 годзе я паступіла ў Гродзенскі дзяржаўны універсітэт і адразу ж пабачыла Ірыну Кітурка, рэктарку Гродзенскага універсітэта, якая была, ну, проста ў акружэнні гэтых сваіх прарэктараў мужчын, такая зорка, такая проста багіня ў атрыархату. Яна цудоўна выглядала ў сваёй манты, мне чамусьці падаецца, яна была фіялетавая, так. І вакол яе круціўся такі таварыш Сінько было яго прозвішча, значыць, нейкі там з прарэктараў, ён быў падобны на саву з дыснеўскага Вінні-Пуха. Вось, то бок яна такая уся, ну проста цудоўная. Воздушная, як пацалуем за Так, жар-птушка такая праўкрасная жанчына, і вось ён такі сава. Я думаю, гэта было спецыяльна, каб стварыць такі фон. Так, я думаю, вот просто по таким, як бы, прынцыпе, прызначаліся прарэктары першыя, не першыя па бяспецы, якія там яшчэ ёсць прарэктары. І увогуле, мне падаецца, мы з маімі сяброўкамі-феміністкамі вельмі ганарыліся ў той момант, што у нас не рэктар, у нас рэктарка, так-то, а потым спадарыня Ірына Кітурка звярнула кудысьці па крывым шляшку. Спадарыня Ірына, вы памятаеце першае ваше ўражанне, калі вы яе толькі пабачылі ўпершыню ў жыцці? Слухай, я радуюся заўсёды таксама, калі жанчыны робяць поспехі. І Ірына Кітурка робіць класныя поспехі. Яна, насамрэч, я ведаю, як жанчыне складана прабіць гэтую шкляную столь, которая ўвесь час над намі вісіць. І калі нехта гэта робіць, то не без таленту чалавек. То бок, напэўна, былі нейкія спрыяльныя моманты, напэўна, недзе там пашанцавала проста, але без уласнай галавы такога не зробіш. Таму, безумоўна, на Ірыну Кітурка я звярнула ўвагу і сачыла за ёй. Тым больш, што як журналістка я ў гісторыі заангажаваная, а гэта такая пара гісторыкаў, адзін кіруе універсітэтам, адна кіруе, другі кіруе музеем, то, як бы выглядала гэта так, што не звярнуць увагу на іх і на яе не было магчымасці. Зразумела, у вас, можа быць, былі нейкія сітуацыі, калі вы праходзілі на прэс-канферэнцыі яе, ці, можа, вы ўвогуле бралі інтэрв'ю. Я-то яшчэ пешком пад стол хадзіла, пакуль вы там ужо працавалі ва ўсё. Ведаеш, мы калі звярталіся ва універсітэт, то мы працавалі з прэсавай службай, як бы так, на такія высоты, як рэктарка. Мы і не выходзілі нават, бо гэта не яе ўзровень, ёсць з кім працаваць. Але яна была відна, яна была заўважная, гэта адназначна. Вось гэта тады яна была недзе там на вышыні, а зараз яна вырашыла, што яна з народам, рэктарка з народам, і вырашыла завесці не больш, не менш свой уласны тик-ток. І я просто хочу вам нагадаць, увогуле мне спадарыня Ірына паведаміла пра іншую спадарыню Ірыну, што бачыла гэты тик-ток. Я думаю, дожылі мне, прабачце мяне, як бы галоўныя рэдактаркі вось такіх вось буйных праектаў мне скідваюць тик-токі, значыць, зрабілася, праўда, штосьці заўважнае, і зараз я пакажу спадарыне Ірыне. Тик-ток руліць, гэта круто. Я думаю, я нават магу паставіць на кон, што я здагадалася, пра што відос ты мне пакажаш з Ірынай Кітуркай. Но мой мир без тебя не опустел, пока ты без дел. Вось, вельмі файны тик-ток, заляцеў там на лям праглядаю, вось гэта ўсё. І гэта для мяне зрабіла такое дзіўнае ўражанне, таму што я не супраць мату ў песнях, я нават не супраць, Божа дарой, Вольгі Бондаревой, хотела сказать, Бузовой, якая регулярно ездіць на Донбас, там вот это вот усё, мітынгі, путінгі, вось гэта ўсё. Але мяне вельмі ўразіла, што
Ну, Ірына Кітурка, яна да таго, як здымаць тиктокі пра Бузову, увогуле пісала бясконцыя навуковыя працы пра мытню, пра што ж яшчэ пісаць на Гродзеншчыне навуковыя працы, як не пра мытню, і тут раптам пакатапіздзел. Вось, спадарня Ірына, вы можете неяк патлумачыць гэтую трансфармацыю ад мытні да Бузовай? Напэўна, узровень студэнтаў ці той мэтавай аўдыторыі, да которой звяртаецца рэктарка, ён не разумее што-небудзь навуковае пра мытню, затое разумее каляматныя некія там алюзіі, я бы даже не пабаялася гэтага слова, вось на такія матныя штукі і вельмі папсовую музыку. Магчыма, гэта мяжа разумення яе аўдыторыі мэтавай. Ну, я бы вельмі хотела верыць, што гэта просто уласна нарцысізме, просто чалавеку хочацца быць Мільён вядомай. праглядаў. Так. Я зайздрошчу, я просто зайздрошчу, бо мяне не было ні разу мільёна праглядаў. Так у вас ніколі і не было студэнтаў і студэнтак у колькасці некалькі тысяч. Яны мне не плацілі грошы. Вось такая праблема. І нават вас не абіралі ў палату там чагосьці нумар 6, ВНС, там вот это вот усё. Я заблыталася па шчырасці ва ўсіх гэтых Регаліях. Ладно, гэта ведаеце, як на пачку сигарет пішуць новообразование. Вось я ад гэтых беларускіх новообразованиях. Добрая ты, Даша, жанчына, шчырая такая, вот, ну да. Дзякую. Што ёсць, то ёсць, не забярэш. Дзякую. Вось я просто ў іх заблыталася, ну і просто там дэпутатка там чагосьці, вось, і больш мяне як бы нічога не хвалюе. Насамрэч, у мяне ёсць адчуванне, што гэта такі пэўны тренд, што членства, у тым ліку рэктарка, гэта ж усё-такі чыноўніца ў нашых абставінах, асабліва калі там нарады, паседжанні, аддзела абразавання, вот это ўсё, выбарная кампанія, там рэктарка, давераны твар чагосьці там, і ўсё астатняе. Потым, значыць, хто хоча жыць у інтэрнаце, ходзіць, збірае подпісы за Лукашенко, ну, класіка. Ну, так, класіка. мы гэта разумеем, так. Так, ну, у 20-м годзе, прынамсі, так і было. Асабліва мяне просто замілаванне выклікала, калі людзі, якія потым выходзілі з белымі сцягамі. Боже, ты што, чэсна? Так, а яны да гэтага, значыць, за пару месяцаў да таго хадзілі, падпішы, пастаў подпіс за Лукашенко, а то мне інтэрнат не дадуць. Ну, ведаеш, просто напэўна прыйшоў загад зверху, што трэба ўсім ісці ў некія сеткі, і трэба ўсім быць папулярнымі, бліжэй да народа, там, і людзі пашлі, і вось у некаторых нават атрымалася зрабіць такія паспяховыя крокі. Так, ну мне падаецца, што вось вы не дасце схлусіць, што блогінг ён займае шалёную колькасць часу, і я б, напрыклад, не смагла гэта сумяшчаць там з нейкім напісаннем дысертацыі, яшчэ чымсьці. А спадарня Ірына Кітурка, Ірына Фёдоровна, я нават памятаю яе імя па бацьку, трэба жа неяк. Так, ну так а што, кожны ж раз ты праходзіш, я яшчэ ў галоўным корпусе вучылася, і там кожны раз рэктар Гродзенскага дзяржаўнага універсітэта Ірына Фёдоровна Кітурка, і там авацыі. Яшчэ музыка якая-небудзь такая дзяржаўная на фоне. Дык вось, яна мала гэтага яшчэ атрымала ганаровую пасаду званнё доктаркі навук, пакуль вела тикток. І яна расказала пра сваю матывацыю трошкі ў інтэрв'ю тэлеканалу «Беларусь-1». Ну, просто если человек талантлив, то талантлив во всем, у адрознення ад некаторых там. Ну, то бок вы думаеце, што яна была матываваная просто вось наяўнасцю таланта і патэнцыялу. Давай, проверим, что она сказала. Это моя версия. А что сказала Ирина Китурка Фёдоровна? Когда меня назначали на должность ректора, Александр Григорьевич был полностью посвящен в мою научную работу, и он сказал: ну что, бросишь заниматься наукой? И я ему тогда сказала: нет, не имею права, потому что, чтобы требовать с преподавателей, так сказать, с подчиненных, им необходимо показывать пример. И когда я защитила диссертацию, я в том числе и сдержала слово, данное президенту. Але, бачыце, гэта вельмі вялікая матывацыя. То бок можна просто даць слово прэзідэнту, кідаю паліць дзедавую хату, кідаю спажываць мефедрон. Боже, дзе ты набралася такога? Даша, табе не быць рэктаркай Гарадзенскага універсітэта, прынамсі ў бліжэйшыя колькі там гадоў. Таму што ў мяне няма доступу да цела, каму даць слова. Хаця б так. Ну, бачыш, напэўна, гэта таксама жаночая доля, бо без вось такога адміністрацыйнага рэсурса жанчыне прабіць шкляную столь даволі цяжка. І калі ты ўжо як бы хочаш, то мусіш даць слова і
Тады гэтае слово будзе табе яшчэ і апораю, напэўна. І апораю, і падтрымкаю. І падтрымкаю, так. Вось. І шчытом, і мечом. Яшчэ адно відэо, якое я вам хацела прадэманстраваць, менавіта ўжо з тиктока спадарні Ірыны Пока я Фёдоровны. без дел, да. Так, нет, там лепей. А я считаю, про тое, як спадарня Ірына чакае сваіх студэнтаў і студэнтак, якія прахаложваюцца на канікулах. Ну, хтосьці ўстроіў атрадзе, значыць, зноў жа спадзяючыся, што атрымаюць інтэрнат. А вось як яна па іх сумуе. А я считаю дни до нашей встречи. 1, 2, 3, 4, 5 неделя. И мне поверят, этого не легче. Дорогие студенты Пухаловцы, университет с нетерпением ждет вас. А чаго она прямо ад красавіка чакае? Не ад красавіка, гэта Там же в летняе. сумерках апреля. Ну, вось, бачыце, як. Ну, напэўна, гэта перад уступительнай кампаніяй. Вось у красавіку ж акурат там гэта неадкрытых дзвярэй, вось это ўсё, зачыненых вакон. Мяне што ўразіла больш за ўсё ў гэтым відэа, што там спадарня Ірына стаіць на фоне буфета. Буфет — гэта святое месца. Адназначна. Абсалютна. Да. Гэта, я не пабоюся гэтага слова, бо гэта было адно з найлепшых месцаў ва ўніверсітэце. Там прадаваліся сасіскі ў цесце, за якія можна было прадаць радзіму і і душу студэнцкі д'ябала, білет, так. абсалютна, і заліковую кніжку. А я яшчэ ведаю, што зараз не пускаюць без пропуска ва універсітэт, бо всякія там пастароннія элементы ствараюць чэргі і з'ядаюць усе сасіскі. Так, менавіта. Яшчэ кавідная абстаноўка, там Адназначна, што-то яшчэ не адназначна, спрыяе. да. Ну, я вам так скажу. Насамрэч, гэта вельмі файная практыка, таму што калі я вучылася, гэтыя чэргі стаялі проста кіламетровыя за кошт таго, што там былі чувакі ў форме, якія прыходзілі з управлення ўнутраных спраў, у нас жа там побач. Так, вы уяўляеце сабе геаграфію Гроднай, што памятаеце. І яны, значыць, прыходзілі па танную кашу з котлетамі, па салацік, вось гэта ўсё. І галоўнае, вісіць вот такая вот вялізная аб'ява кшталту. Мы падчас там вялікага перапынку абслугоўваем толькі студэнтаў, і вот это вот усё. А там стаяць гэтыя чувакі ў форме. І аж падмывае запытацца: спадар шаноўны, вы з якого факультэту? Хоць раз спыталася? Так. А вось Ірына Кітурка, небось, не пабаялася, бы спытала. Канешне. Но просто у яе не было ніколі патрэбы стаяць у чарзе за сасісачкамі ці за чым. І нават не таму, што яе прапускалі там без чаргі з вялікай павагі. Прыкол у тым, што ў гардушнай сталоўцы ёсць асобны такі куточак, асобны пакойчык, выкладчыцкі, дзе абедаюць выключна рэктарат пра рэктарат і яшчэ усякія, як бы гэта назваць-то, аўтары анілінгуса, якія лічаць усяляк, карацей, прэс-службы, вот это вот усё. Яшчэ там, калі нейкія сустрэчы на вышэйшым узроўні, кшталту там штосьці. А ты там была хоць раз? Канешне, не. Вось. Я не настолькі добра ва ўсіх гэтых аральных працэдурах. Вось. І суадносна яны там абедалі заўсёды асобна, значыць, заходзілі ўсёй сяброўскай прарэктарскай кампаніі, яны там абедалі нечым сваім і ніколі не стаялі ў чарзе па грэчку, адрозненне ад нас простых смертных. Так, прапусцілі ўсё ў жыцці галоўнае. Менавіта. Насамрэч, спадарня Ірына Кітурка, яна настолькі таленавітая, што нават не хочацца нічога радзіць, але ў мяне ўсё-такі ёсць пара прапаноў па мадэрнізацыі тиктока, спадарня Ірына. Можа, у вас ёсць штосьці, нейкія ідэі, вось вам зараз у галаву прыйшлі. Хто я такая? Раюць нешта блогеру-мільённіку, ну сама падумай. Я стаю нервова, палю у куце і назіраю з зайздрасцю ў вачах за блогам рэктаркі. А пакуль спадарня Ірына стаіць у чырвоным куце, на грэчцы, якую не далі ў сталоўцы, я вам прадэманструю ўласна тиктокі майго ўласнага зместу. Уласна, яны заснаваныя на тиктоках спадарні Ірыны Кітуркі. Шмат вас, спадарні Ірыны, хоць... Загадвай жаданне, ты паміж такімі двумя Ірынамі. Да не дай Бог. Вось, я вам пакажу, уласна, што я прыдумала. But this time I need to feel you right. We're all alone, right? Just lose control, right? Touch my soul, right? Ну, хороша же.
Ну, просто я так разумею, что какие-то эльфы там з ёй таксама працуюць над гэтым блогам. Спадарня Ірына, вы абсалютна правы. Некаторых Ага. эльфаў я нават ведаю ў твар. Персональна. Справа ў тым, што мне мае крыніцы данеслі, што вось акурат гэтыя ўсе прэс-службы, усе гэтыя паланёныя студэнты-студэнткі, якія, ведаеце, таксама там за інтэрнат, ці за падвышаную стыпендыю, ці яшчэ за штосьці, яны ўсім сяброўскім такім сплачоным кагалам здымаюць спадарню Ірыну Кітурку, а яна не вельмі-то і разумее, як там у тиктоках на што, на якую кнопачку націскаць. Там да таго даходзіць, што яна часу да часу мусіць турбаваць у неўрочны час гэтых самых сваіх цудоўных эльфаў і эльфіек, якім, значыць, яна звоніць, а чаму ў мяне відэа не загружаецца, а у вас просто там штосьці з інтэрнэтам, праверце ваше інтэрнэт-злучэнне. Вось, так што адбываецца пэўна кшталту эксплуатацыя. І што я магу сказаць? Пад усімі гэтымі відэа вясёлымі і рознымі, дзе рэктар ніколі не бездзел, дырэктар ходзіць, значыць, Гладзіць царкву калошчкую. Так. Значыць, Праверяе, плюш наколькі там... правільна пакрасілі ў зялёны плюш. Ну. Так, у чырвоны-зялёны трэба... Чырвоны. Так. Недоработачка. Вось. Недоработачка. Ну, ён у верасні становіцца чырвоны-зялёны. А потым проста чырвоным. Тады пачакаем. Да. Ну, то бок трэба сачыць за гэтым плюшчом вока да вока трэба. Каб хто-нибудь белым там не накінуў. Так, не дай на боже. плюшчик. Ну, а то Да, мало ли да, там зацвіце якая-небудзь сірэня-кацыя і ўсё. Дык карацей, у каментарах пішуць, што... О, і лайках. Так, у Шмат каментарах і лайках ставяць каментары, патэнцыйныя абітурыенты і абітурыенткі пішуць, што спадарыня Ірына, як да вас паступіць, ГРДУ, такі файны вуз, раз такі файны рэктар. Спадарства, файны тикток рэктара да файнага вуза не мае прыблізна ніякага дачынення насамрэч. Не, я просто, вот, калі б я была рэктаркай, напрыклад, я б зрабіла уваход у корпус, прынамсі галоўны, толькі па лайку вот это самае. Прыходзіш, тикток, лайк, проходите, рады я вас бачыць. У нас выкладаў паліталогію такі прафесор Ватэль. На главной арене основная тема, массивная, большая, во имя мира, а на авансцене горячая фаза. Имею в виду, что здесь не только СВО, хотя это, конечно, демонстрирует понимание, но и ряд предложений, новаций, которые отражают позитивную повестку, и идущую в том числе с белорусской стороны, от руководства, от президента. Ох, выдатна. Памятаеце такога? Не, Ну, хай Божа. ён напрыканцы 20-го года абасноўваў, чаму насамрэч у прэзідэнта Лукашэнкі там 80% падтрымкі ў беларускім грамадстве, ну, сапраўдны такі палітолог. Вось. Яго улюбёная фраза была «Я ў дэканат на 5 хвілін». Гэтыя 5 хвілін звычайна расцягваліся на 45 Час хвілін. катэгорыя нелінейная, гэта навуковы факт, вядома. Ну, а там больш гэта палітолог. І пару раз, калі студэнты і студэнткі згаладнеўшы выходзілі падчас гэтай пары, калі ён выйшаў у дэканат на 5 хвілін, Сумавалі і ішлі шукаць. ішлі ў буфет, у прыбіральню, там яшчэ штосьці, і заставалі яго, уласна, ў буфеце, ў прыбіральні. Карацей кажучы, а што, уласна, выкладчыку юрфака рабіць у дэканаце філфака? Ну, не вельмі зразумела, насамрэч, ну і... Тэма для дысертацыі. Цэлая тэма Ці для прынамсі дысертацыі. для курсавой працы. Дык вось, у яго ёсць канал у Ютубе, і здаць залік можна было толькі падпісаўшыся на гэты YouTube-канал. Больш, у прынцыпе, нічога не трэба было. Там трэба было яшчэ напісаць нейкае эсэ, якое ён, канешне, не чытаў. Там это эсэ просто А можна было ляцела ў эсэ ў спедніцу. каментары? Я прапанову даю. Во. Напісаць Дарэчы. эсэ ў каментарыях. Гэта крутая, поверьте мне, к этому пачынаючаму блогеру. Да. А я лічу, што уступная камісія, яны ж там што, правяраюць сертыфікат ЦТ, потым глядзяць сярэдні бал атэстату. Гэта лішняе. Трэба проста глядзець вось у спрэчных выпадках на яўнасці, адсутнасць падпіскі на Ірыну Фёдоровну Кітурка. Да. І колькі лайкаў паставілі? Так, абсалютна. Хто больш лайкне, а можна яшчэ другі аккаунт завесці і яшчэ раз паставіць лайк. Дарэчы, шановнае гаспадарства, не забывайцеся і нас лайкаць, подписываться, вот это вот усё, писать комментарии. Да. Можно без эссе, можно короче, но надо Так, обязательно. ну хотя бы на некалькі слоў, а то там зусім кароткія не прасоўвае YouTube. Вось, і атрымліваецца, што ў нас з аднаго боку такая девочка-прыпевачка замест рэктара, ўсё вельмі весела задорна, а потым ты прыходзіш ва універсітэт, а шмат якіх добрых выкладчыкаў і выкладчыц разагналі, палітычнай рэпрэсіі, вас усіх зганяюць на мітынгі за Беларусь, вы ўсе здымаецеся ў відосах «надо», вось, замест чацвёртай пары па чым-небудзь там. Ну і як бы абірайце спадарства. Прытым гэтая вясёлая девушка-прыпевачка, яна ў тиктоку застанецца такой вясёлай і радаснай, а калі што, вас адлічыць і вокам не мігне. Ну, мае шанец быць вельмі рознабаковай. Ну,
Ну, чому ні? Я Так. так само вмію кусатися і можу усміхатися. А пакуль спадарня Ірина нас не покусала, я вам Я можу. так, я хочу вам прадэманстраваць яшчэ аднаго экземпляра. Гэта рэктар У нас гендерная роўнасць. Рэктарка, а потым рэктар. Ого. Полацкага універсітэту. Так Імя- само наш выхаванец. Ну, Імя Ефросіні Жаполацкай. Боже мой. Полацкі універсітэт імя Ефросіні Полацкай. Очень Усё странное лагічна. совпадение. Так, такі Юрый Рамановскі, і зараз мы на яго паглядзім. Ну, давайте. Что мы там выгадывали у Гродню своим? Выучили. Открываю двери без ключа. Налетели как саранча. Стал богаче, даже богача. Ну, ви розумієте, якби ні один Какие-то паспяховы... такие вот это вельготные мары рэктора. Да? Менавіта, ні один Пробачьте мне. паспяховы рэктар не абыходзіцца без таго, каб нейкія сімпатычныя дзевушкі студэнтачкі на яго не налеталі як саранча. А я думаю, трэба Ірине Кітулька параіць. Каб яна такая уваходзіць, а тут такія з фізкультурного факультета пацаны, з Але без кубиками, военфака. з біцепсами такія, да, настоящие такія вот парні. Менавіта, хлопцы, у мяне аж тэлефон хацеў выследнуць, што это ён. Хлопцы з военфака, як яна любіць, у яе рэальна ёсць нейкія пэўныя прыцягненні да гэтага факультэта, яна заўсёды ім вельмі ганарылася. Вось, аднак Полацкі універсітэт, ён слаўны не толькі вільготнымі марамі рэктара, Але што але і не толькі падборам песен у духу наляцелі як саранча. Вот тут я ўвогуле не разумею, рускі рэп нейкі быў завашоўгі там з густам, але яшчэ і не менш крэатыўнымі рэчамі, адну з якіх я вам зараз Боже, і я ўжо ў прадэманструю. прадчуванні. Там зараз будзе Моцарт. І што-небудзь такое вельмі выкшталцоўнае. Калі б. Не? Ізноў не? Раз, два, три, 4. Обследовать участок местности перед кустами на предмет радиоактивной зараженности. Раз, два, три, 4, 5. Вы маглі падумаць, што гэта ўсё быў нейкі трэйлер нейкага фільма, Некай вайны, хорар, да, што-нибудь да, там пра да. в'етнамскія Если флешбекі. завтра война, да. Так, а насамрэч гэта ўсяго-навсяга рэклама ваеннай кафедры Полацкага універсітэта. Судзячы па тым маладым чалавеку, які быў у акулярах з такімі тоўстымі шкламі, у армію беларускую пачалі браць людзей з моцнымі парушэннямі зроку нават. Я просто думаю, что там з аднаго боку вось гэты чалавек у акулярах, а з іншага боку так яны ботамі тупаюць. І гэта просто, ну як бы акуляры яны плюс 5 да IQ дадаюць адразу. Гэта вось так. А яны такія разумныя і умеюць хадзіць з строем. Это ж вообще такое комбо неверагоднай прывабнасці. Між іншым, гэты контент мне TikTok не хацеў дэманстраваць. Я адкрываю гэтае відэа, а ён мне піша: сенсітыўны контент. Вы ўпэўненыя, што хочаце гэта паглядзець? Звычайна там, калі нейкае крывішча ці штосьці, вось такое TikTok запытваецца. А тут просто, ну, нейкія мужыкі ў форуме. Спадарня Ірына, у вас ёсць нейкі адказ на пытанне? Не чаму TikTok так вырашыў, а ну, навошта гэтая пафасная эпічнасць у рэкламе ваеннай кафедры. Я ўвогуле не разумею, навошта рэкламаваць ваенную кафедру. Просто усе хлопцы, якія не хацелі пасля універсітэту, мой час так было, ісці ў армію, яны ішлі на ваенную кафедру. Яна сама сябе рэкламуе. Магчыма, Родина сказала надо. А комсомол ответил? Так точно есть, товарищ командир и президент, и вообще. Вось, і зараз я вам хочу прадэманстраваць яшчэ одно відэа. Боже, я не люблю всякие тиктоки. Так, Давай, пока.
Просто замест того, каб скидывать гэта ў асабоўку спадарні Ірыне, я вырашыла такім. У нас такие еще не посиделки с ТикТоком. Так, менавіта. Можна было б увогуле зрабіць там на вялікі экран, уводзіць тиктокі. Мы попкорн не купили. Ну, які вам попкорн? Попкорн гэта пасля таго, як кукурузу збяруць. Яшчэ не сабралі кукурузу спадарні Ірыны. По осени считают. Так, считаюсь, вось. Попкорн по осені считаюсь. Значить, вот такое відео. Я клянуся, гэта без монтажа. Яно вось у такім выглядзе заліта ў ТикТок. Я преподаватель, и я решаю, когда закончится пара. Я студент, и я решаю. Я преподаватель, и я решаю, когда проверить знания студентов. Я студент, и я решаю. Я преподаватель, и я не опаздываю, а задерживаюсь. Я студент, и я... Я преподаватель, и я решаю. Я декан, и я решаю. Па-першае, адзін з самых залайканых каментароў пад гэтым відэа гэта чаму у іх замест дэкана Райан Гослінг. А па-другое, я адна пабачыла ў гэтым, ну, дрэнна змантавалі, гэта здараецца, там абрэзалі то, што не трэба абрэзаць, складана мантаваць на чыталцы, усё разумею. Але я адна пабачыла вось у гэтай дзяўчынцы бландзіначцы і гэта выкладчыку нейкі вось падтэкст сексуалізаванага кшталту. Он кажа, я выкладчык, я рашаю, такая, сёння я все вырашаю. Гэта я такая просто сапсаваная? Ці яно там сапраўды мае нейкі сэнс? Ну, мне хутчэй кінулася ў вочы, што вось не даюць дагаварыць менавіта дзяўчыне часцей за ўсё, і тое, што яна кажа, што я студэнт. Хаця мае вочы кажуць мне, што гэта студэнтка. Спадарня Ірына, вы не запыталіся яе гендерную ідэнтычнасць, яе займеннікі. Так. Сказала я, кажучы, яе. Таксама не спытала. Так, ось мы не спыталі, но але... Магчыма, рэктар і дэкан, там ці хто там выкладчык і дэкан ведаюць больш, чым мы. Менавіта. Ну, вось таксама злажце, што вот у нас студэнт — гэта прыгожая дзяўчына, але выкладчык і дэкан — гэта у нас мужчына, і рэктар у нас мужчына. Ну, карацей... На пазіцыі ўлады. Так, Грош Ірыны Фёдоровны Кітурк. Так, ну... На Ірыну Фёдоровну просто ніхто не налятае, як саранча. На мяне, вот просто, я не магу, мяне не адпускае. І я зараз падумала, што, можа быць, паколькі я рыхтавалася да гэтага выпуска, можна было падумаць, што у нас такі экспромт, а не. Мы рыхтуемся ад часу да часу. Я мусіла пачытаць біяграфію яшчэ аднаго рэктара яшчэ аднаго універсітэта і нават мусіла пачытаць яго перапіску зламаную. Так, з былым студэнтам, выражаючыся ў гэтай тэрмінологіі. Зараз я буду рисоваться, какая красивая, умная женщина. Я вельмі любила у свой час Чехова, ну і зараз люблю зрабіць. І мне удалося нарэшце у декрете, у першым, можа, ну, калі я ўжо гродна жила, у маёй калежанкі была подпіска, поўны збор сачыненняў, і я прачытала ўсё Чехова, апроч апошняга тома, там была перапіска. Я подумала, не, я не могу, мое сумленне не дазволіць мне чытаць нават апублікаваныя вось так у адкрытым доступе асабістыя лісты Чехова всякім сваім сябрам і каханым жанчынам. А памятаеце, у «Сабачым сэрцы» было, калі Шарыка ўжо прыходзіць да прафесара Преабражэнскага і кажа, што ён чытаў кніжку, перапіску каго там Энгельса скаутскім. Вось, і, значыць, прафесар Преабражэнскі кажа, «Иди на в печку ее». Вось. Гэта што будзе? В печку или у зборы сачыненій ашмяротных? А вы зараз і высветлім. Ну, давай. Я хочу вам прадэманстраваць, як жыве гэты універсітэт. Можа быць, рэктар варты свайго універсітэта і наадварот. Боже, там будет неадчувальный контент. Я могу глядеть в мои минус 18, ці мне лепш закрыть вочки, заплюшчыць? Добрае пытанне, спадарня Ірына. Вы калі-небудзь чулі пра бабра БГУ? Боже, это таки студент? Зараз высветлим. Кто такой бобер БГУ? Существует легенда, что однажды в дремучем лесу кто-то оставил волшебную книгу. Маленький бобрик, гуляя почаще, нашел эту книгу и начал увлекаться наукой. Он стал таким умным, что перестал таскать бревна и строить плотины. Вместо этого он поступил в БГУ, защитил диплом магистра экстерном и стал талисманом Белорусского государственного университета. А сейчас, помимо науки, бобер БГУ активно агитирует абитуриентов поступать в ведущий вуз страны. Теперь ты знаешь, кто такой бобер БГУ. Ставь лайк и подпишись.
Я так розумію, бобер так само со штучним інтелектом, да? Абсолютно. Шановне господарство, будьте як бобер, так само підписуйтесь і ставте лайк, ми нагадуємо. Але я просто хочу зауважити, якою гэта насамрэч, это дыскрэдытацыя просто беларускай адукацыі, калі яны кажуць, у нас нават бобер можа абараніць магістрскую дысертацыю. Ну, что это такое? Вот, просто курва бобер, не шпердали морду. Хоч ты, курва, до мне бобер. Так адбывалася абарона магістрскай дысертацыі. А в этом комиссии курвадики сидели на калькуляторе. Это все фальшивка, зробленая ў Польшчы. Вось, не трэба менавіта. так. Там все не так. Карацей, кіслотныя відэа з бабром, яны суседствуюць з усякімі мемамі, кшталту пра студэнтаў, якія крычаць «халява, прыйдзі», вот это вот машуць заліковымі кніжкамі, і яшчэ з цытатамі рэктара Андрэя Караля. Эй, Бобер! Вы когда-нибудь мечтали стать лучшей версией себя? Моложе, красивее, идеальнее. Роль СМИ крайне велика, крайне трудно даже переоценить, а тем более социальные сети. Если грамотно ими пользоваться, это очень сильное оружие. Но если человек критично настроен по отношению к себе, если он действительно учится смотреть на вещи с разных сторон, то это все нивелируется. Это тот антидот, тот антивирус, который разрушает вот это внешнее воздействие. А тое, што вы толькі што бачылі, гэта была фасадная частка рэктара БДУ, а я знайшла трошки тыльнай, разам з кіберпартызанамі, да якіх я не маю ніякага дачынення. Ладно, я прачытала іх артыкул. Яны ўзламалі перапіску спадара Андрэя і высветлілі, што ў яго 7 каханак. Честно. Вот это бобр. Вось. Ну, то бок тут узнікае пытанне, можа быць, ён у дзявоцтве быў не Андрэй Кароль, а Андрэй Султан. Тады б гэта ўсё патлумачыла. Так. Окей. Вось, значыць, каханак 7. Так, мне уже цяжка канцэнтравацца, я уже зайздрошчу усім запар. І бабрам, і каралям, і ваўкам, і каханкам. Так вось. Какая-то, я нічога ў мяне няма, ні бабра, ні каханак, ні каханкаў. У такой колькасці, прынамсі. У вас і кватэр столькі няма, була адна і тую зрыштавалі. А ў спадара Андрэя Караля высветліла выданне «Гродно Лайф». Таксама ні адной кватэры, зато ў яго сям'і там толькі на вуліцы Горкага 3 кватэры. Ну, там яны... Калі 7 каханак, то трэба хаця б 3. Так, на Рублеўскага, на Замкавай. Ну, яны ўсе запісаныя там, што на жонку, што на маці, што на бацьку. Ну, агулам атрымліваецца 5. А каханак 7. А каханак 7. Яшчэ 2 без кватэры. Дык вось, менавіта для таго, каб здабыць яшчэ, ну, прынамсі, адну кватэру, спадар Андрэй Кароль хадатайстваў, дакладней, ён звярнуўся да міністра адукацыі, каб той пахадатайстваў, каб яму выдалі ільготную кватэру ў Мінску, ну, таму што ён ж інагародні, ён сам з горадні, ён там скончыў універсітэт, ён там працаваў рэктарам ГРДУ, і потым, значыць, пераехаў у Мінск, пакуль жыве на сёмным жытле, я так разумею. Можа быць нават у інтэрнаце для супрацоўнікаў БДУ. Гісторыя пра гэта змоўчвае. І міністр адукацыі пахадатайстваваў, і ён спаслаўся на тое, што рэктар БДУ праводзіць абалдзенную проста кадравую палітыку, звальняе ўсіх незгодных, прабачце, неблаганадзейных, якія там не падтрымліваюць ідэалогію беларускай дзяржавы, студэнтак усіх паразганяў. Карацей, маладзец, трэба яму з жонкай выдаць 3-пакаёўку. Это правильно. Вот это хорошее решение. Я голосую. Или что там надо делать? Не трэба галасаваць, спадарня Ірына. Не трэба галасаваць за Андрэя Караля. У нас всегда один кандидат. Даша кукловодить. Я готова быть, а Даша кукловодить. Вот да, это все она. Я тут ни при чем вообще. Андрей Король, все хорошо будет, не переживайте, мы победим. Король, Луи II, вот это все. Вот это было небеспечно. Добро. Вот это ты как-то на конт второй, это ты как-то попридержи язык, Даша. Ты как-то вот что-то... Только скажи про преемника, яны ж пачнуць вачыма рыскаць, ты як сказал классик. Наш прекрасный подкаст «Дочки-матки». Матки-дочки. Все, я молчу. Но все ж таки, я не зусім разумею, навошта статусным мужчынам аж такая колькасць, кватэр хотела б я сказать, каханак. Ну, добра, вось ты... Я тогда, есть версия. Давайте. Какой день тыдня?
7 каханок, ну, в принципі, як там, пам'ятаєте, у Робінзона Круза, хто там його, у п'ятницю, а у яго... Понеділок, аўторак, прям Так, і я увогуле думаю, що там няма чого запамінаць імёны, там нейкая Алёна, Матрона, якая розніца просто. Понеділок, аўторак, да, пятница. Середа, неделя. Я помню такие в 90-е там или какие-то ранние нулевые были такие наборы, пробачьте, трусов. Так про що розмова, І там в принципі, написано, в ну, чим і каб реч. не зблытать. І так собі просто кожен день там достаєш, пранаєш. Так, па іх жа не бачна, былі яны ношаныя ці не былі. Ну вось мы пагаварылі пра 7 жанчын, а застаецца ж яшчэ жонка. Ну гэта калі высакосны год, маглі б вы падумаць. А між іншым, Андрэй Кароль праз 3 месяцы, як выбухнуў гэты ўвесь скандал, схадзіў на інтэрв'ю, дакладней там як, кулінарнае шоу, кшталту гэта, памятаеце, была праграма «Смак», дзе яны там нешта гатуюць і размаўляюць. Вось ён схадзіў на беларускі «Смак», і там у яго запыталіся пра супругу. А супрузе увогуле было выдзелена 38 секунд з усёй перадачы. А как супруга относится к молчанию? Она Супруга. у вас кандидат медицинских наук, я знаю. Да. Вы с ней спорите? Вот у вас есть такие вот Раньше спорил. научные споры? Сейчас нет. Сейчас нет? Просто молчание? Нет, не молчание. У нас есть цивилизованные договорные отношения. А что прячется за формулировкой «цивилизованные договорные отношения»? Это значит, что эмоции на втором плане, на первом плане это рациональность и юстиция, то есть справедливость. То бок, ну, калі па справядлівасці, то трэба разумець, што ў жонкі павінна быць таксама 7 каханкаў. Яе перапіску пакуль кіберпартызаны не ўзламалі. Можа быць, гэта упушчэнне з іх боку. Але я мушу тут азначыць 3 моманты. Першы, паглядзіце, якая прыгожая карцінка тэарэтычна можа быць на беларускам тэлебачанні. Ну там ж звычайна, памятаеце, вот уключаеце тэлевізор, а там усё гэта рабіць, сыпецца і незразумела, якая колеракарэкцыя. Вось, а там усё больш-менш прыдатна, прыстойна, то бок могуць, калі захочуць. Другі момант, што толькі адгрымеў увогуле гэты скандал з яго каханкамі, і што, якое пытанне задаецца пра супругу на працягу там 30 секунд, увогуле гэта ніяк не падымаецца. Ну, гэта беларускае ТВ. Ні пра якую журналістыку і гаворка не вядзецца. Ну, может, просто не читают всякие такие помойки, с которых ты находишь партизанские скачанные листы про каханок и все остальное. Мы партизаны. Пристойные люди, да. Адрозненне ад нас з вами, правда? Да. Ну і трэцяе, што я тут мушу адзначыць, вось гэтае, яму кажуць, а вось супруга, ён такі... І ён адказаў менавіта тое, што мусіць казаць кожны жанаты мужык сваёй каханцы, асабліва калі іх шмат. У нас эмоцый у стасунках не засталося, ніхто нікога не кахае, мы просто разам, таму што чыста дагаварныя адносіны. Ну, вы ж разумееце, 5 кватэр, як это ўсё падзяліць. А так-то я цябе кахаю, моя дарагая, там Кацярына ці хто. У панядзелак. Вось, а ў сераду кахаю Машу, а ў аўторак Свету. І там як пойдзе. Это сам зліў? Я не памятаю, як іх завуць. Предположение, да? Я памятаю, што там было дакладна 2 Каці. Вось. І адна з іх нават суаўтарка яго кніжкі пра педагогіку. Ён ж у нас яшчэ які. А вось, як там, чым адрозніваецца педагог ад педафіла? Педафіл шчыра любіць дзяцей. Ні на што не намікаю, но просто наймаладзейшая з яго каханак на 24 гады маладзейшая за яго. А вы далей так хадзіце, спадарыня Ірына, з такой інфармацыяй. Зайздрасць, Кацярына. Это мой сцэнічны псеўданім зараз будзе, да? Да. Зайздрасць Кацярына згубіла. Да. Добра, спадарыня Ірына, давайте рабіць нейкую выснову па нашых сённяшніх экземплярах. Па-першае, чаму менавіта выхадцы з Гродзенскага універсітэта такія таленавітыя ў галіне медыапрысутнасці людзі? Ну, таму што Гродна гэта модна. Ёсць што паказаць выхадцам з Гродна ў гэтым свеце. Мы ж з табой таксама, бачыш, да папулярнасці імкнемся. Імкнемся, яшчэ як. Ой. Як вам усё-такі якасць гэтага производзімага контенту? І як вы думаеце, ці з'яўляецца гэта вось той самай прапагандай, якая можа ахумутаць розумы маладога пакалення? Так усё прапаганда. Тое, што вельмі лёгка заглытваецца, гэта і ёсць самая класная прапаганда. А вось там, да, вельмі лёгка заглынуць тое, што
рэктарка паказвае, ці вось тое, што там і тыя рэктары паказваюць. Гэта якраз тыя штампы, которые без крытычнага асэнсавання ўваходзяць у мазгі. Просто ад іх адбіцца цяжка, на як камары. Спадарыня Ірына, з улікам таго, што я прачытала перапіску спадара караля з яго каханкай, слова заглытваецца, яно зараз мае нейкі Я не чытала, патройны сэнс. прабачце, да. А раю, насамрэч. Ну як, вам пасля гэтага трэба будзе адпачынак, бальнічны, можете адразу запісацца на псіхатэрапеўткі. Я читаю только про монстров, про маньяков. Если там не было ни одного трупа, это не мой жанр, прабач. Ну, хто яго ведае, насамрэч. І ў якасці эпілога я вам зараз пакажу, адкуль Беларусь рыхтаваўся напад, які неактуальны мем. Я вам зараз пакажу, да чаго насамрэч вядзецца гэтае ухваленне дзейнасці рэктаркі ГРДУ і чым будуць займацца студэнты і студэнткі, калі яны проста хацелі простага чалавечага ў суботу паехаць да хат да бацькоў. Я иду на субботник, а ты? Мы идем на субботник, а ты? Я иду на субботник, а ты? Я иду на субботник, а ты? А рэктарка? А рэктарка здымае тиктокі, гэта і є суботнік. Хто на што вучыўся? А мы з вами, спадарыня Ірына, вучыліся на тое, каб нашыя шаноўныя глядачкі і гледачы ставілі нам лайкі, падпіскі і яшчэ падтрымлівалі нас усякімі кавамі, і там можна заданаціць вось унізе спасылачка. Спадарства, трымаемся толькі на вашых лучах энергіі, і нам неабходна нешта больш матэрыяльнае. Хаця б кава. Вось, на 5 кватэр у Гродні мы не прэтэндуем. Ну так. І ў нас няма адміністрацыйнага рэсурсу, каб прымусіць вам на ўваходзе ў YouTube адразу ставіць там падабайкі. Але мы спадзяёмся на ваш добры густ і крытычнае мысленне. І вашу сумленнасць. Пачуемся і пабачымся. Абавязкова.